Так, ну што, будзем пачынаць. Сёння наша тэма, як мне здаецца, такая вельмі важная, таму што она гучыць як пытанне, і на гэтае пытанне мы паспрабуем адказаць усе разам, і тыя спікеры, якія зараз ёсць на сцэне, і заклікаю таксама да актыўнага ўдзелу ў дыскусіі тых, хто знаходзіцца ў залі. Тэма гучыць як ці можа пабудаваць Беларусь па-за межамі Беларусі. Ці гэта рэальна, ці гэта патрэбна, і ці стала вось тыя з'явы, якія мы назіраем зараз, масавая эміграцыя, ці ёсць гэта нацыянальныя катастрофы, і што мы можам рабіць, як мы можам адказаць, як супольнасць, як грамадства на гэты выклік. Ну і для пачатку я прадстаўлю тых спікераў, якія ёсць на сцэне. Гэта Андрэй Егораў, прадстаўнік каардынацыйнай рады, палітык, я думаю, што все вы яго цудоўна ведаеце. Рады вітаць. Гэта Уладзіслаў Гарбацкі, даследчык, палітолог, гендерны даследчык, адзін з рэдактараў выдавецтва «Скарына Прэс». Я так разумею, што даследчык стараабрядцаў, то бок культуры стараабрядцаў, то бок такі вось нечаканы вектар даследаванняў. Югася Каляда, пісьменніца, дарэчы, адразу павіншую, давайте разам павіншуем, таму што перавыданне кнігі, апошняя памылка Афанасія, галоўная памылка Афанасія. Кніга напісана даволі даўно, але так в рамках пераасэнсавання той літаратуры, напісанай у нулявых, у 10-х гадах, она перавыдадзена ў выдавецтве Гутенберг. І Васіліса Дегтяренка, гэта заснавальніца лагістычнай кампаніі ў Польшчы, прадстаўніца бізнеса ў замежжы, і я думаю, што таксама будзе вельмі цікава з ёй паразмаўляць, ці рэальна рэалізавацца ў бізнесе менавіта ў тых умовах, у якіх мы зараз знаходзімся. Давайте яшчэ раз прывітаем нашых гасцей. Ну і такое першае пытанне. Давайте, можа быць, па чарзе я папрашу адказаць, пачынаючы ад Уладзіслава. Ці ёсць тое, што мы зараз назіраем, вось гэтая масавая эміграцыя, абязлюджванне Беларусі, ці ёсць гэта нацыянальнай катастрофай? Ці ёсць гэта нейкім выракам для Беларусі, таму што шмат вельмі такіх змрочных прагнозаў. У Беларусі нікога не застаецца, ці застаюцца там пенсіянеры, тыя, хто не можа з'ехаць. Найбольш пасіянарныя людзі з'язджаюць і проста расчыняюцца ў новым грамадстве, у літоўскім, у амерыканскім, у брытанскім, брытанскі досвед, так я разумею, вам блізкі. І ці ёсць гэта сапраўды катастрофай, такой невылечнай траўмай для ўсіх, для нас? Калі ласка. Добрый дзень. Гэта вялікая крыза, я б назвала гэта катастрофай. Гэта, конечно, як эмацыйны чалавек, я могу сказаць не як даследнік, што гэта гуманітарная катастрофа. В сэнсе, калі мы кажам пра Афрыку, гуманітарная крыза, гэта гуманітарная катастрофа, але гэта гіганцкая крыза. Чаму я так кажу? Тому што ёсць досвед гістарычны, многі паказваюць, што ўжо не аднойчы з такім мы сутыкались і перажывалі. Беларусь там гістарычны досвед паказвае, і таму я б не сказаў, што гэта катастрофа. Катастрофа — это гігантская крыза, якая сапраўды, як вы сказалі, з'язджаюць пасіянарныя, самыя такі актыўныя, але я б мажліва не драматызаваў, таму што шмат схаванага патэнцыйна моцных творчых людзей застаюцца ў Беларусі. Таму плюс дэмаграфічна все адно большасць беларусаў знаходзіцца ў Беларусі. Як бы это не гучала. У метраполіі, што мы называем. Дыаспара, выгнанне, міграцыя, тут гэта паняткі таксама шмат, і вы скажаце, што яны знікаюць, яны асімілююцца, інтэгруюць, але і нет, таму што якраз я займаюся і вывучаю досвед дыаспары беларускай у гістарычнай перспектыве. Я не кажу 20-й год, таму што тут я нават не скажу слова дыаспара. Пра гэта будзе, што часта блытаюць. Ёсць прынцыповыя адрозненні паміж дыаспарай, выгнаннем, эміграцыяй і гэтак далей. Таму досвед, таму дзякуючы гісторыі беларускай дыаспары, пачынаючы сярэднявечча да сёння, я застаюсь аптымістам. Дзякуй, Андрэю. Гэта, канешне, не з'яўляецца катастрофай для Беларусі. Беларусь жыла, Беларусь жыве і Беларусь будзе жыць. І на сённяшні час у Беларусі захоўваецца значна большы патэнцыял развіцця, чалавечага развіцця, проста працы, якой людзі ўносяць у культуру, у адукацыю беларускую, у развіццё бізнесу, значна большы проста у сілу таго, што там жыве 9 мільёнаў людзей, якія ствараюць і працягваюць у гэтых умовах гэтую стваральную працу. Таму там катастрофы няма. Але з гэтым рухам дыяспаральным, які там узнікае, з рухам у 20-м годзе, можна заўважыць яшчэ одну важную рэч.
якой, мне падаецца, надаюць даволі мала ўвагі, але ў 2020 годзе мы пабачылі паўстанне транснацыянальнай, трансгранічнай, транспамежнай беларускай нацыі. То бок заўсёды мы ў Беларусі, знаходзячыся, часта думалі пра тое, што тыя беларусы, якія з'ехалі, яны лёгка інтэгруюцца, асімілююцца, знікаюць з беларускага поля. У 2020 годзе мы пабачылі беларусаў па ўсім свеце. Тут, у Польшчы, у Японіі, у Злучаных Штатах, у Ізраілі. Гэта было масавае паўстанне беларускай грамадзянскай нацыі па ўсім свеце. І гэтая характарыстыка нікуды не знікла. Я б сказаў, што сёння вось гэтая транспамежная нацыя, яна ў пэўным сэнсе ўзбагацілася тым людзьмі, якія хай вымушана з'ехалі, але з'ехалі людзі з вялікім патэнцыялам, вялікім узроўнем грамадзянскай актыўнасці. Тое, што створана за гэтыя гады па-за межамі Беларусі самімі беларусамі ў выглядзе суполак, культурнай працы, фестываляў кшталту тутак і выдання кнігаў і гэтак далей, гэта праца звязаная з развіццём самой Беларусі. Таму, канешне, гэта не катастрофа, але гэта выклік, на які мы мусім супольна адказваць. І тыя, хто знаходзіцца ў Беларусі, і тыя, хто сёння працуе дзеля Беларусі па-за яе межамі. Дзякуй. Василиса? Добрый день. Думаю, что я, якая жыве 19 год уже ў Польшчы, і вось размаўляю сёння з вами па-беларуску і адчуваю сябе беларускай, і мой бізнес, якому ўжо 15 год таксама беларускі, і таму, напрыклад, нас там не пускалі туды, куды беларусаў не пускаюць. Гэта паказвае тое, што можна заставацца беларусам і па-за яе межамі. І гэта, напэўна, не катастрофа. У кожнай крызы, так, як у кітайцы кажуць, што у кожнай крызы, на кожную крызу можна паглядзець інакш. Гэта таксама мажлівасць для нас, для ўсіх. І я таксама падтрымліваю тут Андрэя ў той думцы, што беларуская нацыя, беларуская грамадзянская нацыя, яна існуе цяпер па-за межамі, яна існуе па-над межамі. І таму мы можам шмат чаго рабіць і гэта і робім. Дзякуй. Дзякуй. Вітаю ўсіх. 2020 год гэта катастрофа, безумоўна, і тое, што было далей, гэта катастрофа ў асабістым пляне, у тым, што ламаецца чалавечы лёс, і далей, як выбудаваць і сваю ідэнтычнасць, і ввогуле сваю дзейнасць, гэта выклік асабісты. А вось для беларускай нацыі і для ввогуле працэсу фармавання гэта адзін з галоўных этапаў. Таму што калі ў 2020 годзе пачалася актыўнасць перадвыбарчая яшчэ да 9 жніўня, тады было вялікае пытанне, вось гэта велізарная колькасць людзей, якая хоча паўстаць, хоча пераменаў, якімі каштоўнасцямі яна ўвогуле прытрымліваецца. І як толькі усе людзі сталі пад наш чырвона-белы сцяг, то стала зразумела, што вось у нас нацыя знаходзіцца яшчэ ў працэсе фармавання, як бы нацыянальна-вызвольная барацьба ў нас працягваецца дагэтуль. То гэта адзін з галоўных этапаў увогуле. Без 2020 году невядома, як далей бы развівалася. А 2020 год ён дакладна акрэсліў, што беларуская нацыя існуе, яна яшчэ транспамежная, яна існуе і за мяжой. Беларусы як бы не асіміляваліся, а захоўваюць беларускую ідэнтычнасць. І таму гэта адзін з галоўных этапаў у фармаванні нацыі. Дзякуй вялікі. Ну, у нас спікеры даволі аптымістычныя, нават мегааптымістычныя в плане наших працэсаў, якія у нас тут адбываюцца. І я в ходзе дыскусіі буду трошки спрачацца, можа быць, трошки не пагаджацца, каб все ж таки наша дыскусія была такая вот не в унісон, каб это не было пение на одной такой хвалі. І першае пытанне, магчыма, да Андрэя Егорова. Вось в этой транснацыянальнай Беларусі, в якой нібыта все класна і дэмаграфічна все класна в Беларусі, шмат людзей выехала актыўных па-за межамі Беларусі, якое ў гэтым месца палітычным структурам, то бок вы займаецесь каардынацыйнай радай, лідар фракцыі беларусы. Але ці патрэбныя гэтыя палітычныя структуры, надструктуры? І я думаю, што я не буду арыгінальным, калі скажу, што шмат беларусаў ужо не арыентуюцца, дзе офіс Светланы Ціханаўскай, дзе каардынацыйная рада, дзе яшчэ штосьці. То бок ці ёсць патрэба, па-першае, в прынцыпе, ў такіх структурах і в такой разгалінаванасці, в такой колькасці? Давайте паспрачаемся. Ну, я б
не казаў, што ў нас усё добра. Да? Натуральна, што у Беларусі ёсць крызіс у сённяшняй сітуацыі. Мы можам казаць пра палітычныя складанасці, пра пагрозу беларускай незалежнасці, пра дэмаграфічны крызіс, крызіс развіцця, крызіс культурнай вытворчасці. То бок усё гэта існуе, і можна ў прынцыпе вяртацца тут да вызначэння гэтай сітуацыі як да невырашанага у працэсе дэмакратычнай незавершанай трансфармацыі з пачатку набыцця незалежнасці, сітуацыі невырашанага сістэмнага крызісу, як гэта называў Владзімір Мацкевіч. То бок тут недобра. Якая тут роля беларускіх палітычных структураў у выгнанні? Вось мне падаецца, што тут важна улічыць тое, што такія структуры граюць вялікую ролю, калі яны з'яўляюцца аб'яднаўчымі для беларусаў, якія знаходзяцца ў сённяшняй сітуацыі па-за межамі. Гэта першае. На сённяшні час гэта не зусім так, я б сказаў, што легітымнасць Коордынацыйнай рады з колькасцю прагаласаваўшых выбаршчыкаў, яна хісткая. Структуры кшталту офісу і кабінету, яны маюць спрэчны статус. Ну і яшчэ адна рэч, это тое, што не трэба з палітычных структураў, якія мы будуем, рабіць карга-культ. Вось не трэба рабіць з іх уражанне таго, што гэта нібыта сапраўдныя дзяржаўныя інстытуты. Гэта не ёсць сапраўднымі дзяржаўнымі інстытутамі. Калі вы думаеце, што аб'яднаны пераходны кабінет гэта ўрад у выгнанні, гэта карга-культ. Калі вы думаеце, што офіс Святланы Ціханаўскай і сама Святлана Ціханаўская гэта прэзідэнт, гэта карга-культ. Калі вы думаеце, што Коордынацыйная рада гэта парламент, гэта карга-культ. Трэба глядзець на гэта як на рэальнасць. Гэта ёсць палітычнымі інстытутамі, яны важныя для рэпрэзентацыі беларусаў, для палітычнага прызнання, для прызнання альтэрнатыўнага шляху развіцця Беларусі, але не трэба рабіць уражанне, што у нас тут ёсць нейкая іншая ад беларускай дзяржавы дзяржава. Ну, в такім выпадку вот этой структуры яны прадстаўляюць толькі беларусаў у замежжы, ці яны могуць таксама казаць, што яны прадстаўляюць і беларусаў в Беларусі, то бок як тут быць? Часткова гэтыя структуры прадстаўляюць і беларусаў Беларусі. Яны прадстаўляюць пэўную палітычную альтэрнатыўную візію той палітыцы, якая ёсць сёння ў Беларусі. Калі Лукашенко рэпрэзентуе такі прарасійскі, хутчэй антынацыянальны шлях развіцця Беларусі, антыдэмакратычны, то гэтыя структуры прэзентуюць прабеларускі, праеўрапейскі, дэмакратычны шлях развіцця Беларусі. Усё яе сувакупнасці гэтых інстытутаў складанасці. І натуральна, што для беларусаў унутры Беларусі яны адчуваюць сувязь з гэтым і пэўную рэпрэзентацыю праз гэтыя інстытуты таксама. Ну, зараз да Васіліса хацеў бы звярнуцца. Вот вы казалі, што ваш бізнес беларускі. Што гэта значыць? То есть вы не набіраеце не беларусаў гэты бізнес? Ці як вызначыць беларускі бізнес і як гэта паняцце расшыфраваць наогул? Мы пра гэта ўжо дыскутавалі тут год таму. Я спазніўся трошкі на год. Так. Чаму ён беларускі? Таму што я адчуваю сябе беларускай, таму што значная частка даходу, які я атрымліваю, яна ідзе на падтрыманне беларускай дэмакратызацыі Беларусі, так скажам, на адукацыю беларусаў. То бок гэта такі свядомы бізнес са свядомым стаўленнем, калі ты частку свайго даходу яшчэ інвестуеш у беларускі праект агулам, так? Ну, я думаю, што гэта такі экстрэмум. Думаю, што не шмат настолькі заангажаваных бізнесаў ёсць, тым больш, што трэба прызнаць, што быць заангажаваным гэта таксічна зараз. І гэта страшна і таму, што шмат у каго знаходзяцца родныя альбо частка бізнеса ў Беларусі, і таму, што пасля пачатку паўнамаштабнай вайны мы
ну, павінны заново як бы адбудаваць сваю рэпутацыю і заново давесці ўсяму свету, што мы такія ж самыя, як былі ў 20-м, бо яны ў 20-м збольшага там убачылі, якія мы, што мы такія і ёсць, што мы выхаваныя, што мы прафесійныя, што мы прыгожыя, што з намі прыемна мець дачынення, што мы трымаем сваё слова і гэтак далей. Таму гэтая беларускасць мая, я думаю, яна праяўляецца ў тым, што куды б я ні прыходзіла, ўсе мае кліенты ці там мае кантрагенты, падвыканаўцы, все яны ведаюць, што я беларуска. І яны на гэтым будуюць сваё ўяўленне пра беларусаў. Таму ад самага пачатку, калі я з'ехала, гэта было шмат год таму, я тады вырашыла для сябе, што калі ўжо я з'язджаю, то я павінна зрабіць усё для таго, каб захаваць, каб усе даведаліся, хто такія беларусы, якія яны. І таму кожны дзень, кожная як бы транзакцыя, якую я там заключаю, кантракт, кожныя перамовы, яны дапамагаюць мне паказаць і даць магчымасць іншым асобам, з іншых культур, з іншых народаў зразумець, як гэта супрацоўнічаць з беларусамі. Вось пропоную брать на вооружение, такую миссию. То есть это нечаканы момант, ну як для мяне, то есть бізнес беларускі выконвае яшчэ і дыпламатычную місію, паказаць, што беларусы яны стваральныя, станоўчыя, это людзі з грашыма, салідныя, і яны трымаюць слова і якасць сваёй працы, правильно я разумею? Так. І я таксама яшчэ хочу сказаць, што можа для большасці, бо большасць з'ехала ўжо там толькі некалькі год таму, напрыклад, кіроўцы беларускія кіроўцы ціраў стварылі вельмі такую добрую глебу для нас, для ўсіх, хто эміграваў у апошніх гадах. Проста мае падвыканаўцы гэта перавозчыкі. І калі я сустракаюся з палякамі, у якіх працуюць беларусы, яны мне расказваюць, што гэта значыць, калі ў іх працуюць кіроўцы беларусы. Яны могуць на іх. Гэта надзейна і гэта грунтоўна. Це знак якасці нейкім Так, гэта знак якасці. І гэта заўсёды вельмі прыемна, гэта натхняе мяне і гэта дазваляе ўваходзіць лягчэй у розныя там перамовы і рэляцыі. Ну, добра, і раз уж мы так взяліся за тэму бізнеса, ну от все ж таки, бізнес гэта, наколькі я разумею, пра канкурэнцыю. Ці могуць беларускія прадпрыемцы, бізнесмены ў замежжы трымацца неяк разам? Ці яны калегі, ці все ж таки канкурэнты, калі, напрыклад, вы працуеце ў адной сферы? У мяне, я думаю, што толькі адзін кліент беларускага паходжання. І гэта сям'я, якая сядзіць у гэтай залі. Прадставіце, калі это не сакрэт. І мы так пазнаёміліся, але гэта адзіныя беларусы, якіх я пазнала праз свой бізнес. У мяне проста ён такі трансгранічны. Я займаюся лагістыкай не ў Польшчы тут, а з Польшчы, з Еўропы да краін Сярэдняй Азіі. І таму мне цяжка трымацца з іншымі беларусамі разам у сэнсе, што мы не можам быць кліентамі адзін для аднога. Мы можам толькі тусіць, толькі падтрымліваць адзін аднаго. Добре, дякую. Ну і пераходзячы уже да іншага бізнесу, з лагістыкі мы так перейдзем да кніжнага бізнесу. Да Уладзіслава пытання. Вы займаеце адзін з рэдактараў з Карына Прэс выдавецтва. Ці можна назваць гэта сапраўды вот такім бізнесам? Ці гэта ўсё ж такі гуманітарная місія? Ці гэта на нейкі адсотак гуманітарная місія, а на нейкі адсотак зараблення грошаў? Як бы вы характарызавалі вось гэты ваш? Гэта гуманітарная місія, беларуская мова, беларускія кнігі не прыбытковыя, грошаў не прыносяць. Таму гэта гуманітарная місія. І вот якраз добра, што перайшлі да гэтага вымярэння культурна-моўнага вымярэння, дыяспары і гэтага гіганцкай працы, якую зрабіла і робіць. І я уже кажу, 20-й год это одна история. Важно сказать так само про чому я был оптимистичный и застаюсь оптимистом, тому что приклад белорусской лондонской диаспоры з Карынаўскай бібліятэкі, архів, музей, гэта своеасаблівы паўнавартасны інстытут культуры, які па-за межамі Беларусі, які з бюджэту беларусаў ні капейкі не прымае, але робіць значна больш, то што все чынавецтва сіт Беларусі атрымліваюць грошы
і нічога не робіць. Я маю на ўвазе кнігі, перакладу, інстытут перакладу взяць. Мы ведаем, да, гэта, што пераклад на беларускую мову, яны у БССР і Беларусі цяперашнім увогуле не катуюцца. Гэта адна такая з форму прыніжэння і кантролю, русифікацыі. І все кнігі, в прынцыпе, паглядзець колькасна, тоже перакладалась з замежных моваў старажытнай, там, з грэцкай, з лаціны і з ангельскай. Всё большасць было зроблена у Канадзе і Великабритании. Скарыновка, якая зрабіла з 45-46 году, гэта все беларускае Міністэрства культуры, БССР мінімальна альбо рабіла неякасна і перакладала з расійскай мовы. Многія тэксты, які выходзілі нямецкія, ангельскія і іншыя, яны перакладались просто праз пасярэдніцтва расійскай, што называецца в перакладзе, гэта не пераклад. Гэта не прымаецца як пераклад. Все это было зроблена і все сабрадзена захоўваецца в інстытуце культуры. Я так называю беларускую скарыновскую бібліятэку. Гэта архів гіганцкі, які зроблены там і не толькі дысідэнцкі, але ўвогуле стварэнне прыгожага пісьменства, пераклады. Калі параўняць нацыянальную бібліятэку, што было зроблена в БССР і што зроблена пасля 45 года беларускай дыяспоры ў Великабритании, то колькасна перавага будзе за нами, за лонданскай. Вот. Таму гэта паказальнік аптымістычны, што было зроблена, і гэта часта, правда, мала вядома. Мы лічым, што перакладаюцца все слоўнікі, калегі, слоўнікі, якія былі створаны двухмоўныя, ангельска-беларускі і іншыя, яны былі створаны все ў дыяспоры. Французска-беларускі слоўнік складаецца ў дыяспоры. Першы, мы дасюль карыстаемся ў Беларусі афіцыйнай, беларуска-расійскім і слоўнікамі. Все ствараецца, таму культурна-моўным вымярэнне это вельмі важны аптымістычнае пасланне і доказ таго, што мы это пытанне, ці варта ствараць Беларусь, она ўжо ствараецца здаўна, ствараецца паралельна культурна-моўная, такі ўзнёсак, які часта вельмі не бачым. Гэта адна гісторыя. І другая, пасля 20-го года мы бачым, што зноў жа ствараецца новы вялікі такі, гэта гуманітарны, то што мы сказалі, гуманітарная такая місія, той самае звязана з кнігамі, з мовай, напрыклад, в сферы квір-сферы. Таксама все ствараецца ў выгнанні. Бо гэта забаронена, мы ведаем, які закон будзе прыняты, ці не будзе прыняты, палата прадстаўнікоў, да, там прапаганда гомасексуальнасці. Але да гэтага ўжо выдавецтвы не толькі наша Скарына прэс, а іншы Гутенберг, іншы ў Варшаве, у Канадзе створанае выдавецтва беларускай канадыйкай, якія таксама місію взяли падтрымліваць гэта маргінальнае, загнатае, што забаронена в Беларусі. Гэта ўжо паказвае то, што мы пионеры в этой сфере таксама. То, что это не значит, что я не критикую белорусов, они просто не могут гэта зрабіць, за гэта будет штраф, турма и так далее. И мы гэта выконываем, зноў жа, першие мы, и гэта еще раз демонструе, что мы на добрым шляху, и мы робім гуманітарную миссию, бо гэта гроши не приносит, на жаль. Можливо, есть выдавецтва, не ведаю, трэба спытаць спадара Янушкевича, я не ведаю, як ён працуе. Самый наш такі буйны, такі вялікі. Наше выдавецтва нет, гэта гуманітарная місія. Плюс, вы ведаеце, які мы патребуем стандарт Тарашкевичу, гэта еще нас откидывает, маргинализуя в плане, что меньше купляют, потому что они все прям подходят, кажут, ой, каб вы друкавались нормальной мовы, мы бы купляли, а вот дети наши не зразумеют. То бок, гэта еще раз показывает, что это гуманитарная миссия. Але мы задоволены, мы приймаем гэта и спрацуем з гэтым. Ну і тады, сыходзячы да этого пытання, я в працяг просто, калі можна, яшчэ запытаюся, калі вы плануеце, напрыклад, нейкія выданні, нешта выдаваць, ці вы тады сыходзіце з запыта аўдыторыі, ці вы самі фармуеце эту аўдыторыю сваімі кнігамі, якія вы выдаеце? Бо мне здаецца, это важны момант таксама. Мы стараемся спалучаць, але атрымліваецца так, што мы самі пачалі. Мы не глядзелі на то, што хочуць, таму што мы такім пэўным сэнсе элітным выдавецтвам застаемся в плане, я не кажу, што мы элітныя, але замовы за Тарашкевича сказал, разумееце, за іншых, нас это уже автоматично откидывая ў гэта поле элітыстскае, калі можна, альбо мінарытарнае, я бы сказал. Таму мы выбрали такую палітыку спецыяльна, у смысле, каб мы разумеем, што мы выдаем то, што мы любім, то, што нам блізка, і гэта вельмі часта такія тэмы, там, не ведаю, падтрымліваем тэксты, які пішуцца, напрыклад, там, таксама у нас адна аўтарка беларуска з Палесі, якая ў Новай Зеландыі, якая пачала пісаць на Тарашкевіцы, а перайшла, цяпер пішет на палескай гаворцы. На віцебскіх гаворках мы спецыяльна сумысле падтрымліваем тое, што не будзе друкавацца ў Беларусі, альбо іншае выдавецтва разумеюць, што гэта невыгадна. Мы ведаем адразу першапачаткова, што гэта будзе невыгадна, але мы разумеем, што каштоўнасць ад гэтага не становіцца менш, і гэта варта падтрымліваць, гэта варта развіваць. Таму але мы спалучаем. Але цяпер ужо 3-й год пашоў наш выдавецтва, мы бачым, што нам шмат дасылаюць рукапісаў, і мы бачым, што мы стараемся рэагаваць не толькі то, што мы любім, хочам, але мы рэагуем на публіку, таму што асабліва, да, пасля, калі взяць квір вымярэнне, тады адно з нашых такіх кірункаў моцных,
і спецыфічных у Беларусі то ўвогуле немажліва выдаць. І мы бачым, што многія выдавецтвы Беларусі, якія таксама выехалі, яны все адно асцярожнічаюць. І таму мы вот тэксты ананімныя, многія аўтары, аўтаркі знаходзяцца в Беларусі, многія в турмах, якія выйшлі з турмаў, якія дасылаюць нам рукапісы, ананімна мы іх то бок будзем друкаваць. Яны, то бок мы рэагуем і на запад, які ідзе нават з Беларусі. Не толькі наша спецыфіка дыаспарна альбо выгнання, мы стараемся нейкую сувязь, наколькі гэта мажліва, захоўваць з беларусамі, з беларускамі Беларусі. Добра, Югась, зараз да вас пытанне. Як да чалавека літаратуры, то бок Уладзіслаў Гарбацкі так катэгарычна даволі сказаў, што это адназначна гуманітарная місія, гэта адназначна не можа прыносіць там грошы і нейкія там дывідэнды. Вы як пісьменніца, ці можа, скажыце, ці можа беларускі пісьменнік быць у замежжы паспяховым наогул? І наогул, калі ты пішаш у замежжы, што гэта? Это спосаб выказацца, ці сапраўды можа паўстаць такая гісторыя, калі твоя кніга запатрабавана, ты прадаеш шалёнымі тыражамі і стаяць чэргі за аўтографамі па эту кнігу? Вельмі смешнае пытанне, дзякуй вялікі. Дзесьці годзе можа в сярэдзіне 2000-х, калі яшчэ не было соцсетак, то людзі знаёміліся в розных аплікацыях, там месенджеры такія кшталту ICQ, і там знаходзілі людзі незнаёмыя адно аднога, і я там знаёмілася з рознымі франкафоннымі асобамі, і адзін чалавек у мяне нават не паспела пазнаёміцца. Ён у мяне спытаў: звычайнае пытанне, кім ты робіш, чым займаешься ў жыцці. І в той дзень чамусьці я не сказала там сваю прафесію, якой я працую, там інспектор па кадрах. Я сказала, што я пісьменніца. І наступнае ягонае пытанне было: вау, круто, а ці добра прадаюцца твае кнігі? І я яго забаніла просто, тому што я не магла тлумачыць. Нават пісьменнікі, якія пішуць на ангельскай мове, ім складана зарабіць. Гэта ўзровень Стывена Кінга і Джоан Роўлінг. Вось тады пісьменнік пачынае зарабляць. Што тычыцца пісьменства на беларускай мове, то гэта банкруціць. Просто банкруціць. Не то, што ты трымаешся на нулі і гэтак далей. Ты сыходзіш в мінус глыбокі. Таму гэта таксама гуманітарная місія яшчэ ў квадраце. Абсалютна. Это вечная інвестыцыя самога пісьменніка, які не атрымлівае назад, не вяртае нават тое, што аддаў, так? Я нават не выміраю, я нават мне думках няма выміраць пісьменніцкі поспех грашыма. Просто я разважаю абсолютна іншымі катэгорыямі фармавання там нацыі, сваім нейкім унёскам у думку, развіццё там беларускай думкі, развіццё беларускай літаратуры і так далей. Ну добра, ну як тады быць? Ёсць прыклады і ўкраінскай дыяспары, і польскай дыяспары, у якіх літаратура фармавалася шмат у чым у замежжы, дзякуючы замежным цэнтрам. То бок колькі всякай польскай літаратуры было напісана ў Парыжы, тым самым это нельга вымерыць. Няўжо беларусам адмовіцца ад гэтага ўсяго з-за таго, што яно не прыносіць дывідэнтаў тут і зараз? Не адмаўляцца. Я падыйду да гэтага пытання з іншага боку. Вось ты казаў, што выйшла кніжка мая перавыдання. Яна выходзіла ў 2005 годзе. Тут бок я не пісала 20 гадоў, і для мяне пытанне, дзе існуе беларуская літаратура, ці ў Беларусі, ці за мяжой, гэта пытанне ўсяго майго жыцця як чалавека, які ідэнтыфікуе сябе пісьменнікам. І гэтыя все гады былі прысвечаныя разважанням таму, чаму я не магу пісаць, што мне перашкаджае, і рэфлексіі, самарэфлексіі. І гэта непасрэдна літаратура, непасрэдна звязаная з нацыяй, нацыянальнай ідэяй, таму што яна адбываецца на мове. І у нас ввогуле ніколі не было нацыянальнай дзяржавы, тая Беларусь, якая існуе, гэта квазінацыянальная, гэта назва Беларусь, а насамрэч там зусім іншыя каштоўнасці. І мало таго, што яна квазінацыянальная, яна яшчэ і аўтарытарная, дзе ўлада захопленая, дзе ўсе галіны ўлады зрошчаныя, злітыя ў адну. І таму, як гэта адлюстроўваецца ў літаратуры, гэта адлюстроўваецца в сюжэце. Калі пісьменнік піша з фабулай, у яго героі дзейнічаюць. І вось як толькі герой пачынае мне дзейнічаць, далей адбываецца нейкая сюжэтная катастрофа, яго просто звальняюць з працы, альбо ён вымушаны эміграваць, і мне просто не развіваліся сюжэты, я не магла героям надаць просто нейкіх жыцця, прыгодаў, перыпетыі. І так я і думала, што уласна пісьменніцтва маё скончанае, таму што я не магу, усе кнігі атрымліваюцца аднолькавымі, што бы ён не рабіў. І 20 год, 9 жніўня 20 году у маім непісьменстве была пастаўленая тлустая кропка, таму што все сюжэты яны сфармаваліся, таму што нарэшце герой ён зрабіў это, ну, калі мы кажам у тэрміналогіі голливудскіх сцэнарыстаў, адбылася другая паваротная падзея. Гэта першая паваротная падзея, калі з героем штосьці здараецца, вось з беларускай нацыі штосьці здарылася ў 94 годзе. Вось. А другая паваротная падзея, калі герой уже сам прачынаецца, распраўляе плечы і пачынае і выходзіць і становіцца суб'ектам палітыкі.
і вось тады жыццё кожнага чалавека яно як бы даходзіць да гэтай кропкі пераломнай, і яно набывае зусім іншы сэнс у рэтраспектыве. Все ягоныя дзеянні былі дарэмна, недарэмна, што з ім здарылася, які ён зрабіў выбар. І гэта асвятліла ўвогуле всю нашу гісторыю, пачынаючы з 94-го году, і прывяло яе да нейкага лагічнага вось такога этапу. Таму я кажу, што 20-й год ён і для фармавання нацыі, і для літаратуры. І другое, што я усвядоміла, то для мяне, як для пісьменніцы, пытанне, ці можа Беларусь дзейнічаць, ці можам мы Беларусь тут фармаваць. Я магу спытаць, ну хто ж мне забароніць? Ну я ж, канешне, я фармую яе тут, калі я карыстаюся мовай, калі я ствараю гэтыя кнігі. Ну, яна ўсё адно, яна на беларускам матэрыяле, яна для беларусаў, па-беларуску, нават, ну, гэта працяг нашай уласнай ідэі, так? Але такі момант, які вось я яшчэ ў працэсе ўсведамлення. Мне здаецца, што калі б я знаходзілася ў Беларусі, то я б не змагла пісаць, мяне б абмяжоўвала самацэнзура. Альбо самацэнзура, альбо гэта псеўданім. А псеўданім гэта смерць пісьменніка, таму што ён не атрымлівае сувязі з аўдыторыяй, ён не атрымлівае сувязі з чытачамі, нейкія вядомасці. То бок псеўданім гэта вельмі вялікая, ну такое, ну пісьменніцкая, вельмі вялікая велізарная страта такая. І я яшчэ асэнсоўваю гэты момант, але у нас, ну, няма выбару. Існуе Беларусь, фармаваць Беларусь па-за межамі. А што рабіць? Канешне, мы працягваем гэта, і настолькі шмат у якіх людзей вялікае пакліканне рабіць унёсак, хто як можа, хтосьці займаецца там нейкімі палітычнымі справамі. Мне, можна сказаць, у пэўным сэнсе пашанцавала, мне гэтым прасцей, я дзейнічаю самастойна. І таму, так. Добра, вось таксама цікавы момант. Я вот да Андрэя зараз хацеў бы звярнуцца. Вось мы кажам весь час беларусы, беларусам, для беларусаў, па-беларуску. А ці ёсць да этого ўсяго цікавасць у заходніх палітыкаў, грамадскіх дзеячаў? Бо я разумею, што вы шмат кантактуеце з замежнікамі, ну, уже з прадстаўнікамі там Польшы, Літвы, там розных урадаў. Ці ёсць гэтая цікавасць да беларускай тэмы, і які вобраз зараз ёсць, напрыклад, у беларусаў? Бо быў 20-й год такі вось гераічны, рамантычны. Вось зараз 2025 год. І ці ёсць цікавасць, як яны бачаць усіх нас? Цікавасць ёсць, таму што Беларусь ёсць не толькі беларускай праблемай. Беларусь ёсць краіна, якая знаходзіцца на ўсходняй мяжы Еўрапейскага Саюзу, мяжуе з некалькімі еўрапейскімі краінамі, і гэта з'яўляецца, ну, важным фактарам з таго, што Беларусь нельга выключыць там з разумення, неабходнасці неяк адносіцца з гэтым. Але, канешне, значнасць увагі да Беларусі у гераічны перыяд 20-го году, ну, яна непараўнальная з колькасцю той увагі, якая там сёння ёсць адносна Беларусі, і палітычнай, і культурнай, і самай рознай іншай, таму што гэта не займае першыя старонкі газетаў, інтэрнэт-сайтаў, гэта менш цікавіць агулам публіку, таму даволі важна, напрыклад, што беларускія палітычныя інстытуты, у тым ліку там Святлана Ціханаўская, вядзе вось гэтую даволі эфектыўную дыпламатычную працу па падтрыманню іміджа Беларусі, размовы пра Беларусі, утрыманню парадку дня на высокім узроўні. Гэта таксама да палітычных інстытутаў, якія хоць і не з'яўляюцца дзяржаўнымі, з'яўляюцца карыснымі для беларусаў. Але я хочу на некалькі рэчаў адказаць вось Югасе, якія мне падаюцца праблематычнымі. Калі яна кажа, што беларуская дзяржава сённяшняя не з'яўляецца нацыянальнай дзяржавай, мы можам казаць пра гэта толькі у культурна-нацыянальным сэнсе. То бок, калі мы разумеем нацыянальна як культурна, як беларускую культуру, беларускую мову, асабліва там беларускую незалежную культуру, якая ствараецца па-за дзяржаўным кантролем і надзорам, то так, канешне, гэта дзяржава не нацыянальная. Але калі мы разважаем у
тэрмінах там палітыкі і паліталогіі, то Беларусь, сённяшняя Беларусь, якая рэальна існуе ў рэальным свеце, ёсць нацыянальнай дзяржавай. Таму што ў свеце больш ніякіх формаў как бы больш не існуе. Ёсць нацыянальныя дзяржавы і ўсё, nation states, как бы для іх ёсць такая структура ААН, яны там усе збіраюцца і нешта абмяркоўваюць з рознай ступенню эфектыўнасці. І Беларусь рэпрэзентаваная там как бы у тым выглядзе, якім яно ёсць. Далей мы можам казаць пра тое, што ну канешне, калі мы паглядзім на крытэрыі нармальнай сучаснай нацыянальнай дзяржавы, якая складаецца з адзінства тэрыторыі, адзінства нацыі, адзінства дзяржавы і адзінства дэмакратычнага парадку кіравання, то ў Беларусі адзін элемент як мінімум адсутнічае. То бок у нас няма дэмакратычнага кіравання, што не дазваляе беларускай нацыі быць уладальнікам свайго лёса. І гэта ёсць для нас праблема нашага пакалення ўсяго, якое ёсць. Вось гэта з'яўляецца тым, з чым мы как бы мусім працаваць, на што мусім адказваць. І далей пра фармаванне Беларусі за межамі там, і стварэнне Беларусі за межамі. Мажліва, мы можам рабіць, там, фармаваць нешта там, у Беларусі, у беларускай культуры, у беларускай палітыцы, у беларускім бізнесе і гэтак далей. Але мы не можам ствараць Беларусь. Мы не можам ствараць Беларусь, таму што яна ёсць, і яна ёсць адна. Гэта как бы тое, как бы, што існуе як нацыянальная дзяржава і мае сваё імя. Вот у мяне ёсць імя, ёсць такія рэчы ў свеце, якія існуюць толькі ў адзінкавым экземпляры. Андрэй Ягораў ці там Васіліса Дзексірэнка існуюць у адзінкавым экземпляры. Нельга стварыць Андрэя Ягорава па-за межамі Андрэя Ягорава. Нельга стварыць Беларусь нейкую іншую как бы, па-за межамі гэтай Беларусі, бо яна адна. Але відавочна, што мы маем два як мінімум праекта нацыянальных. Адзін зараз рэалізаваны на тэрыторыі самой Беларусі і зусім іншы і па вонкавых і па ўнутраных паказчыках зараз існуе за мяжой. Ну, добра? А калі мы кажам не квазінацыянальная, а квазібеларуская, тады тэрміны мы захоўваем сэнс тэрміна нацыянальная дзяржава, што яна квазібеларуская. Гэта быў Андрэй Ягораў рэпліка, а адказ на пытанне, я перахапіла мікрафон. Я пайшоў. Не. Ну, як бы два нацыянальных праекты сапраўды не могуць існаваць, таму што нацыянальная дзяржава сэнс, ну, як бы дзяржава-абалонка для існавання нацыі, у якой яна рэалізуецца. Але ў нас як бы існуе працэс, ну, ён не скончаны. І тое, што мы робім за мяжой, гэта каб прынесці яго туды. Вось для гэтага сэнс того, што, прынамсі, я так бачу сваю дзейнасць, каб прынесці гэты сэнс як унёсак у фармаванне дзяржавы. Ну, тое, што яна існуе у выглядзе там, лукашэнкаўскай дзяржавы, гэта пераходны этап. Ой, добра, мы уже адразу так перайшлі да тэмы сэнсаў. Ну, давайте па іх пройдземся, тады ўжо па чарзе. Вось Югася выказалася. Это сапраўды важнае пытанне, які сэнс таго, што з намі адбываецца. То бок, калі чалавек праходзіць нейкія пакуты, яму это лягчэй праходзіць нейкія выпрабаванні, калі ён ведае для чаго гэта. І сапраўды ёсць такі як місія такая эміграцыі, калі з'явіцца акно магчымасцяў, калі штосьці там стабілізуецца альбо наадварот дэстабілізуецца, са сваім капіталам і палітычным, і культурным, і грашовым вярнуцца ў Беларусь і вось данесці гэта. Ці можна так фармуляваць, ці ёсць нейкія іншыя фармулёўкі? Які сэнс нашай вот этой эміграцыі, вымушанай, невымушанай? Можа быць, калі не супраць па чарзе выкажемся, можа быць, з Васілісы пачнем. Калі палякі мне кажуць, мы жадаем вам хутчэй вярнуцца дадому, мы жадаем вам хутчэйшых пераменаў, я кажу, пачакайце, мы яшчэ не гатовыя. Дайце нам трошкі часу. Просто я гэта адчуваю, гэты працэс, я адчуваю як працэс сталення. Ввогуле, калісьці мы спрачаліся на тэму, ці беларуская нацыя гэта супольнасць, і я спрабавала прааналізаваць ввогуле на гэтую групу людзей як супольнасць, як такую вялікую гіпер-мега супольнасць. І я ўспрымаю нас як такую вялікую сям'ю, і Беларусь, я вось гэтую, якая тут у мяне,
гэтую тэрыторыю Беларусі я ўспрымаю як такое радавое гняздо. Ведаеце, у мяне таксама ёсць дом, якім я не была, дом маіх дзядулі і бабулі, дзе я не была 5 год. І гэта радавое гняздо маёй сям'і. Таксама я ўспрымаю Беларусь як радавое гняздо наша. Мы павінны клапаціцца пра яго, мы павінны дбаць пра яго, мы павінны думаць увесь час пра яго і рабіць усё для таго, каб там было ўсё добрае і гэтае радавое гняздо развівалася. Але так сталася, што мы знаходзімся зараз па-за межамі, і гэта час сталення. Мы проста перажываем праходзім такія этапы, такія, ну я б не назвала гэта пакуты. Калісьці я думала, што каб дапамагаць Беларусі, трэба вярнуцца. Можа, я ўжо казала гэта. Трэба вярнуцца дадому як мага хутчэй. Вось я там навучуся новым практыкам, такім еўрапейскім, зараблю грошы і вярнуся дадому. І буду рэфармаваць Беларусь. Зараз я зразумела, што гэта ўсё можна рабіць за яе межамі. Што можна ўплываць, што можна вучыцца, што можна развіваць сябе, што можна развіваць сваю супольнасць, суполку, свой бізнес, свае арганізацыі, строіць нетворк, вучыцца таму, як іншыя краіны развіваюцца, як там хто жыве, паказваць, якія мы. Таму, якое было пытанне? Пытанне было ў тым, які сэнс усяго гэтага, але здаецца... Вось такі сэнс, мы вучымся. Мы вучымся, мы сталеем, мы ідём далей. Я іду. Хто яшчэ? Калі вам цікава гэтая тэма, гэта ўзгоднена з мадэратарам, калі вам цікавая тэма, што такое Беларусь, хто такія беларусы, то мы запрашаем, мы з сябрамі запрашаем вас паразмаўляць, працягнуць гэтую размову пасля дыскусіі. Вось трэба ісці прямо, просто, і потым налево, і там пры душы, там, дзе лазенкі, там мы, і там напісана, так, на памежжы, як там напісана? Наша памежжа. Там ёсць такая картка, мы запрашаем паразмаўляць без мікрафонаў, просто пра тое, хто мы, што такое Беларусь, ці Беларусь гэта дзяржава, ці Беларусь гэта тэрыторыя, ці Беларусь гэта людзі, гэта мы. Вось, дзякуй. Толькі удакладніце, калі гэта будзе, каб людзі не адразу разгубіліся. Пасля дыскусіі мы проста пройдзем туды ў такім свабодным фармаце. Дзякуй. Все пачулі, бярэмся за рукі і адразу все ідзем працягваць. Пряма і направа, і налева. Добра, Андрэй, які сэнс таго, што адбываецца? І ці ёсць гэты сэнс? Відавочна, ёсць гэты сэнс, але сэнсы ствараюцца людзьмі. Калі мы кажам пра Беларусь, акрамя вось той Беларусі, якая існуе, якая адна, яна яшчэ ёсць ідэяй. Гэта даволі ясна адчуваў і пісаў пра гэта Владзімір Мацкевіч там у сваіх тэкстах, калі ён сказаў, што Беларусь это не толькі тое, што мы можам там ствараць, але для гэтага стварэння нам неабходна думаць Беларусь. І гэтае думанне Беларусі ёсць тое, што таксама дазваляе ствараць вось гэтыя праекты Беларусі і ўвасабляць гэтыя праекты. І праектаў Беларусь існуе не адзін. І лепш, калі іх існуюць не адзін, і яны ведуць паміж сабой прадуктыўны дыялог ці нават канфлікт, як гэта адбываецца зараз, бо гэта ў пэўным сэнсе таксама ўзбагачае мажлівасць зменаў у Беларусі ў прадуктыўным рэчышчы. Ну і навошта гэта ўсё? Я ўжо казаў, паўтаруся, што на сённяшні час беларуская дзяржава, нацыянальная дзяржава, nation state, яна існуе. Але у нас не хапае двух важных кампанентаў. Гэта сувязі беларускай нацыі з мажлівасцю кіраваць сваім лёсам. Транспамежнай беларускай нацыі, незалежна ад таго, дзе мы знаходзімся, канешне. І для гэтага патрэбна пабудова дэмакратычных інстытутаў. Суверэнітэт нацыі мусіць быць вернуты самім беларусам. Контроль над сваім лёсам, контроль над тэрыторыяй, контроль над сваёй дзяржавай, над дзяржаўнымі інстытутамі. Бо тое, што ёсць на сённяшні час, яно, калі хочацца, непрыгожа. Неправільна так. Трэба зрабіць правільна, і ў гэтым сэнсе мы тут па-за межамі ёсць той часткай беларускай нацыі, звязанай з беларусамі, для якіх і там, і тут стаіць адная і тая самая задача.
Таму што рабіць з гэтым это ўжо другое пытанне, але сэнс менавіта ў гэтым вярнуць Беларусь беларусам. Владислав? Я с покутами, так само, как тут было пытание, с покутами я не сутыкался. Я привилегирован, я съехал с Беларуси давно, до 2020 года, живу уже больше за 12-13 год стабильно у Вильни, у Литве, у демократы, семья, кахание, партнер. Я интегрированный, цудовно все. И я как раз хотел про этот акцент, на этот привилей сказать, что для меня это вот выгнание, это выгнание. Я решил выехать самостойно, так, хотя были, конечно, экономичные были моменты, так само это были моменты, все-таки это выгнание экономично, да, мы шукаем працу экономично, альбо там, коли квир, там, некие там репрессии мини, я не порівновую з 2020 годом, то у выніку это все равно, это, конечно, выгнание. І карыстацца гэтым прывілеем жыць у дэмакратычнай краіне, у нармальнай дэмакратычнай краіне, якую таксама можна крытыкаваць, я маю на ўвазе Літву, ставіць пад сумненне многія там моманты, шмат чаго няма, як там у Ісляндыі, там ці у Фінляндыі, у Літве яшчэ няма шмат чаго. Але тым не менш гэта дэмакратычная краіна, і яна дае мажлівасць мне ствараць, быць беларусам, беларускамоўным, пісаць, стварыць і дапамагаць быць у гэты прывілей мой, карыстацца гэтым прывілеем, дапамагаць беларусам, беларускаму. Я магу карыстацца, правда, я магу дапамагаць, перакладаць. І гэта еще місце таксама важна, 20 год показал цудоўна, што гэта раней гэта мало, так слабо проявлялось. Паглядзіце, мы як цяпер апынулись в розных краінах, як мы вывучаем мовы. Мы раней, у нас там калега цяпер у Сакартвелі, у нас з'явилась першая цудоўная перакладніца з грузінскай на беларускую мову. У нас былі там за савецкім часам, но яны карыстались расійскай мовай. А цяпер, вось дзякуючы вось гэтай жудаснай сітуацыі, у нас то бок знаходзім плюсы і мінусы у гэтай прывілеі, мы кантакты наладжваем уже самі, неафіцыйны рэжым лукашэнкаўскі, а мы вось праз такі вось гэта альтэрнатыўнае поле. Ніхто не ставіць, конечно, пад сумнеў, беларуская нацыянальная дзяржава адна, але вось мы як вось про то, што ты кажаш, якраз супраца паміж всеми гэтымі рознымі супольнасцямі на карысць Беларусі. Таму для мяне выгнанне маё гэта можна засекі такая, што тут пытанне там травмы, там ці сум, ностальгія, гэта пытанне я адкидываю пакуль, але для мяне гэта прывілей, якім трэба, і на жаль не все карыстаюцца, не все разумеюць, не все там не ведаю, альбо адкидывают, адмаўляюцца ад Беларусі, кожны мае права рабіць што хоча, альбо дасюль Вільні я ведаю шмат людзей, якія сидят на валізах і чакаюць завтра вернуцца ў Менск і кажуць, што мы не хочам літвійскую мову вывучаць только тому, што навошта мы завтра вернемся ў Менск. А досвед гісторыі дыяспоры паказваюць, што вот отец нацыян з'ехал і ён не вярнуўся, памёр в Лондоне, і ён рана гэта зразумел і всім пісаў пра гэта. Але, на жаль, 5 год, колькі ўжо год, правда, але ёсць застаюцца такія, не ведаю, эмацыйныя, не ведаю, романтычныя, якія завтра вернуць і не хочуць інтэгравацца, не карыстаюцца гэтым прывілеем. То бок яна з дрэннага варта знаходзіць плюс, і для мяне выгнанне гэта карыстанне прывілеем дзеля беларускасці, для Беларусі. І калі можна завершу такім романтычным, філазофскім, я заўсёды тут просто кажу, дай пра тэрыторыю, все гэта вельмі важна. Я зусім не містычны, я вельмі рацыянальны чалавек і даследнік, але я люблю спасылацца, ведаеце, на вось гэту цытату вядомую Альбера Камю, альбо мою любимую Маргарит Юрсенар, франка-бельгійская пісьменніца, які сказалі, што моя радзіма гэта французская мова. Для меня вот заўсёды для меня вот моя радзіма это беларуская мова. Я ў Вільні жыву, з партнерам цудоўна мы аднаўляем ВКЛ. Там все спрачаются, там литвинец, какие-то проблемы. Мы давно живем, показываем, что такое ВКЛ у реальности. Мы обновили ВКЛ, мы живем, там литовец, белорус, и мы интегрируемся, мы выучили один одну мову, мы показываем, что такое ВКЛ, что это может быть, снова же это привилей. И тому мова для меня так само, это миссия, это и мова. Для меня, что такое Беларусь, это белорусская мова, и неизвестно, и я скажу, я витеблянин, в Витебску я почувался, я был там на самоте, в умовном плане, завсёды. У Вільні я не на самоте. Я больше адпачуваю себя беларусам, беларускамоўным, не ў Віцебску, а ў Вільні. І таксама, гэта можа моя асабістая сітуацыя, таму для мяне гэта моя Беларусь, гэта беларуская мова, а яна не абавязкова прывязана. І мы ведаем, што сітуацыя такая сацыялінгвістычная ў Беларусі, што, мы ведаем, да, я шмат студэнтак прыязджаюць у ІГУ, і мы бачым, што сітуацыя все горш і горш, яны просто не ведаюць, што такое беларуская мова, они читают класікаў, Мележа, Кузьмы Чорнага па-расейску, они кажуць, што нам так афіцыйна цяпер нават дазваляюць рабіць, читать белорусскую литературу по-российску. То бок, вот такая ситуация. Тому белорусская мова, это давно не привилей белорусов в Беларуси, это вот наш привилей, мы им карыстаемся, и белорусы, які приезжают в Беларусь, они зайздросцяць нам. Я рады, и гэта так само мы их перавучыць можем, мы можем дапамагчы захаваць гэты привилей и
перадаць. Прыгожа вельмі. Можно, Конечно. Василиса, как я сказала, что по-за межамі Беларусі мы можем рабіць тое самае, что мы рабілі в Беларусі. Вот я тут больш рэзка пазначу дыхатамію. Не ўсё тое, што мы можам рабіць тут, мы можам рабіць адносна Беларусі. Не ўсё тое, што можна зрабіць унутры і знутры Беларусі, можна зрабіць звонку з дыяспары. Мы не можам нічога зрабіць з адукацыяй, з местам адукацыі беларускіх дзяцей на сённяшні час. Мы нічога не можам зрабіць з судова-прававой рэформай у Беларусі. Мы нічога не можам зрабіць з адаптацыяй да зменаў клімату у Беларусі, якія нас чакаюць. Это ўсё тое, што мы не можам рабіць, таму што для гэтага трэба мець мажлівасць быць у Беларусі, уплываць на гэтыя працэсы знутры, а лепш мець дастатковую колькасць улады у нашых руках, у руках беларускай нацыі, каб гэта зрабіць. І тут існуе такая опасность, что калі мы пачынаем думаць, што мы тут норм так можем усё рабіць, гэта вядзе да ігнаравання пытання рэальнай Беларусі і ўрэшце стварэння даволі замкнёнай такой супольнасці самой на сабе, на сваіх праблемах, на тым, што нас клапоціць. Гэта ўсё важна, мы важныя для сябе, мы частка беларускай нацыі, але асобная яе частка са сваімі, але вось гэтую дыхатамію трэба заўсёды утрымліваць, разумеючы, што ўсё ж такі Беларусь гэта галоўная прастора практыкі. Это цікавая сапраўды тэма. Усішы, калі Владзіслав выказваўся, хацелася так парировать. Дык можа тады і хай з ім, з Лукашэнкам, хай там будзе, а мы тут рэалізуемся як даследчыкі, палітолагі, як бізнесмены, як чальцы розных структураў палітычных. То бок, можа быць, і няхай яно так і будзе, як у Беларусі ёсць. Няхай яна жыве русіфікаваная Беларусь, а у нас тут свае праблемы. То бок, ці можам мы прыйсці да сітуацыі, што в прынцыпе адыдзе з першага плану вось гэтае пытанне змены сітуацыі в самой Беларусі. Можа быць, мы сапраўды як вось аддрейфуем ад яе і просто будзем жыць сваім жыццём, і это окей? Нет, тут пытание как раз не то, что мы игноруем Михаила Лукашенко, нет. Тут пытание как раз заховать и быть подрахтованными до змены, как часто мы были не подрахтованы до проекта. Вот как раз политично, культурно, мовно. Мы заховываем, мы рыхтуемся, мы навучаемся у наших коллегов демократичных, потому что часто, это видите, как вот в политологии, там есть вот урад, а есть там теневый урад, які все одно одразу готовы, повинен быть готовы, калі раптам что-то здарыцца. У нас гэта вельмі часто не было, все гэты размовы на кухнях альбо в интернетах, але как раз теперь, после 2020 года, мы бачым реальные проекты с палітычнай вымярэнні, рыхтуются, разважают, ясно, что вот это позва дня палітычны на международной арэне беларускай тэмы, то, что робіць, и офис Тихановской, іншыя структуры. Мы в культурной мовной сфере это робим. Нет, не Михаил Лукашенко, это не значит, что мы сидим и просто ствараем свою беларусніку казачную, утопичную. Нет, мы как раз рыхтуемся, так вельмі рацыянальна. Я кажу про нас, про наши выдавецтвы, например, про дыаспору лондонскую. Можливо, есть индивидуальные некие проявы, конечно, якія, да. Просто мы бачим таких, які просто асімілююцца все. І нават асабліва Францыя гэта бачыць. Французская модель такая. Мы приезжаем в Беларусь, Франция, они давно асіміляваліся, они нават ходят в православную российскую церкву, они себя лічаць, незважаючы на войну, расейцами, они не цікавятся книжками по-беларуску. Вот это приклад такой. Нет, это вот такая іншая крайнасць, такая вельмі негативная, на мою думку. Але нет, мы как раз таки вельмі конструктивны за дыялог, за выбудову, за падрыхтоўку, за захаванне, потому что и мы то, что мы робим, на нас звяртаюцца за экспертызы моўнай, перакладніцкай, гендернай і так далей. І как раз мы гэта можем зрабіць, і мы робім гэта. Таму нет, гэта не Михаил Лукашенко, гэта пытанне быць гатовым і падрыхтаваным. Мы гатовы і падрыхтаваны. Дзякуй. Васіліса? Адкажу Андрэю. Адна справа рабіць усё тут для тут. І другая справа рабіць усё тут, каб паднасіць цэглу тым, хто там. І вось я лічу, што мы такі тыл, які гэтую цэглу падносіць. І гэта можна рабіць і зараз. І гэтыя сувязі застаюцца, гэтыя іншыя практыкі, гэтыя
іншы стыль камунікацыі, іншыя метады, іншыя нейкія спосабы дзеяння. Мы ім вучымся ўжо зараз і можам, вядома, гэта вельмі абмежавана. Вядома, што мы трацім гэтую сувязь, мы трацім гэтае разуменне, гэтае адчуванне таго, як яны там пачуваюцца і як там можна дзейнічаць, што можна, што не можна, але сувязі паміж намі яны застаюцца так ці інакш, і гэтую цэглу удаецца паднасіць і зараз. Вось, я пра гэта казала, што можна дапамагаць зараз такім чынам. Пытанне пра хайзім з Лукашэнкам робім усё тут, так? Ну так, то бок, што нам засталося ад радзімы? Ці толькі настальгія, якую мы як бы перажывем як дарослыя людзі, ці нешта яшчэ, і нам все ж таки трэба нешта рабіць для того, каб этот дзень мы приближалі как маглі. Як пісьменнік я ўвогуле магу сказаць, што я не магу адарвацца ад Беларусі, і я павінна там прысутнічаць як сведка. І у мяне даўно такая была стратэгія прысутнічаць і бачыць падзеі, якія вось адназначна гістарычны. Там калі быў выбух у метро, я была ў метро, на іншай станцыі я пайшла пешую адразу глядзець, што там адбываецца. Калі запальвалі свечкі, людзі, я таксама пайшла туды, каб прысутнічаць пры гэтых падзеях. У 2020 годзе вось мне трэба бачыць надвор'е, якое там у Беларусі ў той самы момант. І тое, што рэкляма на вуліцах, так розныя дробязі, якія потым аднаўляюць тую гістарычную не то што атмасферу, а проста аднаўляюць той самы вобраз, каб ён быў гістарычна дакладны. І я там прысутнічаю. Дзякуй Богу, існуюць сродкі сувязі сучасныя, якія дазваляюць хаця б крыху, хаця б абмежавана, але ўбачыць у рэальным фармаце тое, што адбываецца там. Якія там растуць дрэвы, што там высеклі, якія крамы, як выглядаюць людзі. І таму я ад Беларусі адарвацца не магу, гэта моя, як бы, і жыву ва ўяўнай Беларусі, якую я дабудоўваю ў сваім уяўленні. Гэта даволі цяжка, таму што я не бачу, а я будую гэта ў розуме сваім ва ўяўленні. І гэтую эпоху, якая цяпер адбываецца, цяжкая вось такая, якая прыйшлася ў 2020 годзе, і я яе фіксую і змяняю яе, і мне немагчыма існаваць асобна і асімілявацца. Я, як сказаў Ладзь, я існую, седзячы на валізцы, гатовая стартануць у бок беларускай мяжы ў першы ж момант. Ну і такое пытанне, на якое я хацеў, каб все ж таки спікеры адказалі. Ёсць все ж таки розныя падыходы. Ёсць, напрыклад, некаторыя расійскія эмігранты, палітычныя эмігранты, якія выступаюць такім адназначным публічным пасылам. Выязджайце. Вось калі вы нармальны рускі чалавек, выязджайце, таму што нічога лепш не будзе. У нас беларускай супольнасці ёсць некалькі падыходаў. Адны кажуць, сапраўды таксама выязджайце, далучайцеся да нас, няма чаго там, вашых дзяцей возьмуць в піянеры, іх лагеры розныя там а-ля мілітарныя. Трэба ехаць. Іншыя кажуць, не, заставайцеся, партызаньце, інакш Беларусь, она будзе такая проста абяскроўленая, інакш там беларусаў вывезуць, завезуць кагосьці іншого, адбудзецца замена насельніцтва, захоўвайце беларушчыну, як захоўвалі беларус там в БССР, напрыклад. Таксама, здаецца, не в самых спрыяльных умовах, але былі людзі, якія цягнулі гэта, крыж неслі. Як бы вы сказалі, калі б вы маглі публічна звярнуцца да вялікай колькасці беларусаў, которые знаходзяцца ў Беларусі, ці выязджайце, ці заставайцеся і трымайцеся свайго? Ну, напэўна, з Владзіслава зноўку пачнем, калі вы не супраць. Я думаю, няма аднаго рэцэпту. Это как вот у расейцаў кажуць. В Расіі, мажліва, прабачце, я тут і пажартую, але у Расіі, відаць, сапраўды там немажліва нічога змяніць, там трэба выязджаць разумным і крытычным асобам, там наўрад ці што зменіцца не то што бліжэйшы, але ў далёкі час. Беларусам я сказал, все ж таки я не могу так сказаць адназначна, тут няма аднаго рэцэпту, як я сказал. Ёсць сапраўды, хто з'язджаць і іх вывозіць і дапамагаюць, в тым ліку структуры палітычныя ў выгнанні, якія знаходзяцца, вельмі добра з гэтым працуюць, і з палітычнымі зняволенымі, там і з эканамічнымі, з гендернымі, ну з усімі в прынцыпе, але многія таксама варта сказаць, што все-таки партызаняць. Бо беларускае партызанства это, ну, зноў з'ява не толькі романтычная. Это з'ява, насамрэч, про якую шмат літаратуры напісана, класікі там, і дыяспарныя, і класікі в Беларусі, про гэта дух такой партызанскі, то бок, і яны ніколі не з'едуць, нават мы будзем іх прасіць і заклікаць, як вы кажаце. Нет, многія беларусы просто застаюцца, альбо не дзейнічаюць дадзены этап, это не значыць, што яны пасіўнічаюць, альбо там яны асцярожнічаюць, але гэта
яны таксама рыхтуюць нейкі пасіўны супраціў, я не ведаю. Таму я бы адназначна не казаў выязджаць, таму што сапраўды рызыка. Ну плюс яны не з'едуць, мажлівасці няма. Візавыя іншыя абмежаванні гэта немажліва. У Расію з'язджаць гэта таксама, ну, таму няма рэцэпцыі адной, гэта 50-50, гэта трэба выязджаць, асабліва тым, каму гэта небяспечна, бо шмат каму небяспечна. Тым, хто гэта можа утрымлівацца, заставацца і застаюцца. І все-таки акцент я бы рабіў бы на партызанку такую, хаця б маральна, я не кажу партызанку, там пра не ведаю, падчас там і французскую, да, когда там Наполеон был, першая, другая асабліва сусветная вайна. Нет, я кажу про партызанку як стан такой, стан духу псіхалагічны такі ўвогуле, не рэйкавая там вайна ці так далее. Партызанка такая духовная, моральная, супротив. И мы уже бачим, что это так и многие белорусы и белорусские там застаются. И мы удивляемся. Я был переконан, что многие давно съехали, а потом бэмс, ну я не буду называть имен, потому что это... Але яны там, и в Менску, в Витебску, и в вёсках, и они робят такие речи. Нават солидарность такая вельми важная, присутность, потому что вельми часто присутность — это моц. И для тых, кто сидит, альбо тых, кто там просто слабее духом, вот кто нехто застаётся, такие моральные авторитеты. Я зноў жа не хочу, все хочу прям назвать имена, але нет, не буду этого робить. И яны, я ведаю, что робят куды больше, чем мы там в дыяспоре в Лондоне, альбо там, ну я не хочу там снизить нашу активность, потому что мы шмат робим и палітычным вымярэнні, в культурным, моўным, але яны робяць моральную такую, тому вось. И яны ніколі не з'едуць, нават калі і мы некаторым і прапановваем. А яны нет, адмаўляюцца і працягваюць. Нават сам факт жыць, быць, прысутнічаць, гэта супраціў маральны, таму нет, не з'язджаць, спалучаць. Дзякуй. Я падтрымаю тут коллегу, потому что, ну, хочется назвать имена, да, я могу перелічыць хіба, ну, там, 100 человек, просто, вот сидячи тут, разом з вами значно больше там, гэтых именаў, якімі ты просто ганарышся, гэта ёсць выбітныя людзі там беларускай нацыі. Яны знаходзяцца сёння ў Беларусі. І, ну, вось за гэтых умоваў, у якіх палітычных мы жывем, мы просто не можем гэта абмяркоўваць, але, ну, ведаць пра тое, што яны ёсць, мы мусім, да, там, мусім да іх у тым ліку там прыслухоўвацца, цікавіцца, што з імі адбываецца і што яны робяць. Але яшчэ вярнуся да такога выказвання Кіма Хадзеева, знакамітага менскага дысідэнта, яшчэ дысідэнта савецкіх часоў, які сказаў, што для Беларусі страціць, існуе толькі адзіная магчымасць страціць усё. Гэта вырашыць, што ўсё ўжо страчанае. Беларусь не страчаная. Пакуль мы не как бы кінем как бы гэта, яна будзе жыць і будзе развівацца. Таму для кожнага, дзе б ён не знаходзіўся, у мяне прыкладна адзін той самы пасыл. Самавызначайцеся, стаўце свае ўласныя мэты там, дзе вы знаходзіцеся, і вы знойдзеце мажлівасць там плённай і карыснай працы. Сам я думаю, што галоўныя задачы на сённяшні час гэта, ну, такія две рэчы. Гэта самаарганізацыя беларусаў, дзе б яны не знаходзяцца. І другое — гэта выхаванне алертнасці. Алертнасць — гэта як бы такое пачуццё, такі стан, калі чалавек чакае мажлівых зменаў, але не пасіўна чакае, а ён прыводзіць сабе ў стан гатоўнасці дзейнічаць, як толькі з'явіцца гэтая мажлівасць. І вось гэтыя дзве рэчы, самаарганізацыя ў дыяспары і алертнасць там беларускай дыяспары, і самаарганізацыя ў Беларусі, алертнасць беларусаў у Беларусі, гэта тое, на што трэба звяртаць увагу. Я от на Дзекавіцкага гляджу, бо як бы я памятаю пост пра беларускую дыяспару і масавую арганізацыю беларусаў у дыяспары. Мне падаецца, што гэта вельмі важны тренд сам па сабе, таму што мы можам зрабіць значна больш, чым больш наш патэнцыял. І у нас будзе і фінансавы, культурны, чалавечы, інтэлектуальны патэнцыял, калі мы больш арганізаваныя, і існуе масавая арганізацыя беларускай дыяспары. І для Беларусі ў гэтым сэнсе мы тады зможам рабіць значна больш. Дзякуй. Я да алертнасці дадам мой улюбёны тэрмін па-беларуску. Думаю, што гэта антыкрохкасць, антихрупкасць па-расейску. Мне падаецца, што гэта трэба ў сабе выхоўваць, каб стаць алертным.
Гэта такая якасць, калі маленькія стрэсы, так, гэта Насім Талеб, яго тэрмін, калі маленькія стрэсы дазваляюць табе прызвычайвацца да больш сільных, да больш моцных стрэсаў. І гэтыя стрэсы, яны толькі дапамагаюць табе, тваёй арганізацыі, тваёй нацыі быць больш прыстасаванымі да таго, што можа ударыць у любы, альбо адкрыцца акно мажлівасцяў у любы момант. Я таксама не ведаю, на пачатку 20-21 год я вельмі перажывала, што людзі з'язджаюць. Потым я зразумела, што кожны павінен сам самавызначыцца. Цяпер я думаю, што калі я за бізнес тут адказваю, так, за гэтую частку нашага грамадства, то я ганаруся тымі бізнесамі, якія застаюцца ў краіне. Яны захоўваюць той патэнцыял, які быў пабудаваны за гэтыя гады, за гэтыя дзесяцігоддзі. І вось такая фраза аднаго са знаёмых: я захоўваю для Беларусі наш інжынерны патэнцыял. І гэта для мяне вельмі важна. Я ведаю, што гэта людзі, якія там застаюцца і якія, калі трэба, яны ўстануць і будуць дзейнічаць. Гэта актыўныя людзі і самастойныя, і адказныя. Таму я жадаю, каб як мага больш людзей заставалася ў краіне. Вядома, для мяне вельмі такое, мяне непакоіць уплыў на бізнес, вымушаны працаваць усё больш і больш з Расіяй, з Турцыяй, з Кітаем. Гэта тыя краіны, яны ездзяць туды, яны вядуць там перамовы, у іх партнёры з гэтых краін. Таму яны не еўрапейскія нейкія мадэлі таксама выкарыстоўваюць, а яны вучацца такім рэчам, якія, можа, не да канца дэмакратычныя ці там прагрэсіўныя, а можа, у нечым і прагрэсіўныя. Таму гэта нейкі іншы досвед, які яны там атрымліваюць. Можа, гэта таксама не так дрэнна. Не хачу быць проста песімістам. Няхай тыя, хто хоча, той застаецца. А каму трэба, той няхай выязджае і падносіць цэглу тым, хто ўнутры. Дзякуй. Югася, калі ласка. Беларуская нацыянальная ідэя — гэта менавіта што ідэя, то бок думка, і думаць яе можна паўсюль, і гэта не залежыць ад тэрыторыі, і гэта не залежыць ад таго, па які бок мяжы мы знаходзімся. Гэта не зусім альтэрнатыва з'язджаць і заставацца. Гэта нават у Беларусі можна не быць прыхільнікам беларускай нацыянальнай ідэі. Гэта асабісты выбар кожнага, гэта два такіх станы, якія у кожнага свае прывілеі. Вось Уладзь казаў, што прывілеі мы маем, калі мы выязджаем пэўныя, так? І гэта сапраўды, там вельмі шмат трэба шанаваць. Гэта адсутнасць там цэнзуры, самацэнзуры, гэта магчымасць навучаць дзяцей на беларускай мове, стварыць ім цалкам беларускамоўнае асяроддзе, там без расейскай мовы і без піянераў і акцябратаў. Але людзі, якія знаходзяцца ў Беларусі, у іх іншыя прывілеі. Гэта магчымасць быць сведкамі таму, што адбываецца, магчымасць весці гэтую партызанскую працу, і спіс я магу бясконца працягваць без падрабязнасцяў. І таму гэта асабісты выбар кожнага. Я, напрыклад, збіралася заставацца там да апошняга, я датрывала да таго, як да вымушаных дзеянняў, я з'язджала не зусім з таго, што з майго ўласнага жадання, ратавалася. І таму я не лічу, што гэта два розныя, гэта які выбар. Беларуская ідэя яна застанецца пры чалавеку, калі ён думае Беларусь. Дзякуй. І у нас застаецца яшчэ хвілінак 20. Можа быць, у публікі ёсць нейкія пытанні, сябры, да нашых сённяшніх спікераў. Калі ёсць, падымайце руку, паднясем мікрафон. Ну добра, яшчэ час трошки застаецца. У нас уже сёння фігуравала ў размове тэма паваеннай эміграцыі, в тым ліку, дзякуючы якой быў створаны скарынаўскі цэнтр у Лондоне. І вось, наколькі я ведаю, у эмігрантаў той хвалі 44-го года, якія з'ехалі на запад і потом разбегліся па Аўстралія, Злучаныя Штаты, Канада, ФРГ,
Брытанія. У них быў такі тэрмін распакоўка чемаданаў, то бок тое, што надышло недзе на пачатку 50-х гадоў. То бок в чым сэнс? Людзі жылі гадоў 5, 6, 7, сапраўды, як і мы, чакаючы, што мы вось вернемся, вось нешта адбудзецца, будзе трэцяя сусветная вайна, зноўку межы пачнуць мяняцца. Ну і навошта прыжывацца в тым грамадстве як бы новым, калі мы все адно вернемся ў сваю вілейку, в Барановичы, ў Слонім, у Менск, ну, які сэнс. І вось гэты перыяд распакоўкі чемаданаў надышоў толькі ў пачатку 50-х гадоў, як такое асэнсаванне для кагосьці скрушнае, для кагосьці, ну, такое просто побытавае, што трэба вучыць мову, трэба вучыцца тут, трэба ставаць інжынерам, трэба ставаць рабочым, трэба ставаць лекарам. І шмат хто пасля праз гады пранёс все адно, не гледзячы ні на што, беларускую ідэю, але прафесійна рэалізаваўшыся ў заходнім свеце і стаўшы аўтарытэтам у гэтым свеце. Як вы думаеце, напэўна, таксама пытанне для кожнага з нас, ці ў беларусаў уже надышоў гэты перыяд распакоўкі чемаданаў, ці мы все яшчэ, ну, збольшага прадстаўнікі нашай дыяспоры, эміграцыі, мы жывем з чаканнем нейкай навіны в тэлеграм-канале, што вау, ці нам сярод ночы нехта пазвоніць, што вось все, вось нешта пачалося, і мы зноўку збіраем гэтыя торбы і кудысьці бяжым. Я могу толькі расказаць пра свой досвед. Мне спатрэбілася, я думаю, так 7-9 год, каб зразумець, што ну ўсё, трэба інтэгравацца. І гэта трэба адрозніваць асіміляцыю і інтэграцыю. Гаворка не ішла ў мяне пра тое, каб асімілявацца, так, каб рабіць выгляд, нібыта я полька. Гэта немагчыма проста. Мы цікавыя тым, наколькі мы адрозніваемся ад іншых. Мы цікавыя гэтым людзям. І таму, але праз 7-9 год, я просто дакладна не памятаю, але памятаю гэты момант. Я зразумела, што я жыву тут настолькі доўга і займаюся гэтай лагістыкай, ёй нешта разумею, і я магу там сказаць, што 10 000 гадзін я, напэўна, працавала ў гэтым. І таму, калі я тут так доўга жыву, пэўна, я ўжо размаўляю, аднак, па-польску. І я вырашыла, што окей, я пачынаю будаваць свой уласны брэнд, асабісты, і пачала выступаць па-польску на такіх лагістычных імпрэзах. Гэта быў для мяне пералом. І зараз палякі называюць мяне, ну, гэта наша беларусачка, прадстаўляюць мяне так. Гэта нармальна. Я інтэгравалася ў гэтае грамадства, я з'яўляюся часткай гэтага бізнеса. Мне давяраюць палякі, ці там немцы, ці узбекі, як прафесіяналу, як бізнесу, але яны ведаюць, што я беларуска. Таму не трэба, гэта не мяжа, якой трэба там здрадзіць, каб інтэгравацца. Не, няма ніякай здрады. Просто трэба, не ведаю, што трэба. Няма здрады. Андрей? Ну, мне такі адказ, што, конечно, не, да. Вот яшчэ сядзім на чемаданах, яшчэ не, как бы, думаем пра персанальную кар'еру, пра інтэграцыю грамадства, пра там рух найдалей у гэтым сэнсе. І гэта, ну, цікава, некаторыя ўвогуле з гэтага не выходзяць, ну, дзесяцігоддзямі, маючы даволі добры ўзровень там інтэграцыі ў сэнсе там валодання мовай, прафесійнымі кампетэнцыямі. У меня не так давно была размова з вельмі добрай знаёмай, якая казала, ну, так вот, што ж рабіць, як жа, слухай, вот, ну, можа, ты будзеш будаваць кар'еру па-за межамі вось беларускага вось гэтага сектару, как бы, усяго, і там зробіш кар'еру, і далей, ну, калі спатрэбіцца краіне, яна тебе пакліча, як бы, назад. Я казала, як же это кинуть? Да? Я ж не могу это кинуть. И мне падаецца, что это даволі цяжка зрабіць гэты выбор. Да? Вот, штодзённа займацца вот, беларушчынай, альбо ўсё ж таки там перайсці ў кар'ерную плоскасць, пачаць займацца сучаснай інжынерыяй, там, ці бізнесам, ці нейкімі іншымі, как бы, рэчамі, разумеючы, што, ну, это таксама
что ты сам со своими квалификациями здабытак для Беларуси будешь, калі атрымаецца. І вот да гэтага яшчэ масава мы не падрыхтаваныя. Але мне падаецца, што тэндэнцыя ідзе. Розумам ужо разумеем, а вот з пачуццямі справіцца яшчэ не можам. Дзякуй. Я лічу, што ўжо пачаўся гэты працэс распакавання валізак. Ясна, што многія сядзяць, сапраўды яшчэ вырашаюць, альбо там прыехалі ў Вільню, пераехалі ў Польшу, таму што ёсць усялякія палітычныя такія тэндэнцыі, альбо неспрыяльныя, там з Сакартвэла мы ведаем, якая сітуацыя, там нават з Літвы, там айцішнікі там перабіраюцца далей, там ці яшчэ што. Але незважаючы на гэта, асабліва я могу сказаць, за творчых асобаў, пісьменнікаў, паэтаў, выкладнікаў, там, не ведаю, у гэтую сферу асобы, а яны гэта спецыфічная. Правда, катэгорыя, яны распакоўваюць смелей, таму што, ведаеце, што мне, якія такі паказальнікі дазваляюць пра гэта казаць, таму што я бачу, як працэс інтэграцыі пайшоў, там, не ведаю, мы пачынаем все больш перакладаць літувійскай, мы пішем уже і на літувійскай, Ольга Капеева піша по-немецку, Николя по-немецку, она только была англомовная, а она теперь в Немеччине сидит, и она уже сборники вершов пишет по-немецку. Это такой показальник, что не все, ясно, что вот Югаси кажут, что она на вализе и готовая, але ясно, але и ты интегруешься, правда, ты, твой досвід, твой там семья, твой там детенок, туди он інтегрується, і ти з ним. Я бачу, що ця інтеграція відбувається по-тихому розпаковуємо. Ясно, що треба більше часу, але тепер інша епоха, 21 стагоддя, це не той час, коли був після Другої Сусвітної, пробачте, війни. Тепер все інтенсивніше відбувається, тому що там іншая ситуація, і демократична, і прогрес технологічний, інший. Тому я все-таки, мої назирання такі. Я не можу глобально, да, это, наприклад, коли взяти інформацію, кольки отримали там білоруси в Литві, в Польщі, там, Сакартвелі, документів, карток побыту, це не показальник, тому що ну, ми вимушені живемо, ми повинні некі етапи проходити, отримувати документи. Просто як от жити, нас не вигнали назад. Це не показальник автоматичної інтеграції, документи, які ми отримали. Але я кажу на інші індикатори, гляджу, в творчій сфері, бачу, ствараю, там, не веду, там, Юлию Тимофеева, там они все пишут по-ангельску, по-немецку, и то бок в Литве особливо так активно бачно, там многие, ну, не всех могу имен называть, пробачьте, але многие поэты, перекладницы, які в Вільні знаходяться, 5 год у Вільні, 4,5, і вони вже пишуть по-литовіску, перекладають з литовіської. До речі, коли пойти на Кірмаш, там поглядеть книги, там гэты імёны вы знойдзеце, я их не назвал, але книги, коли поглядеть, хто переклал, яны там ёсць, і гэтыя люди, які вось ужо распакавались в плане професійным, культурным, і яны ўжо прызнаюць і кажуць, што, ну, дети наши докладно не вернуться в Беларусь. Мы это хочем еще, але дети, які уже вивчили, уже згубили нават мову, але цудовно розмовляють по-литовську, по-польську і на інших мовах. Тому я все-таки бачу моїх назирань у сфері людей, з якими ми супрацовничаємо професійно у якості редактора, видавецтва або викладника, я бачу, що процес розпаковки валізок пішов. Ну, Югась, калі ласка. А я сваю валізку не магу распакаваць, калі моя дзейнасць гэта пісьменства і творчасць. Натуральна, калі там не будзе грошай, я пайду на касу ў супермаркет, але пісьменніца тады проста знікне. І гэта для мяне ўвогуле пытанне стаіць вельмі даўно, тому што нават у Беларусі альбо ну, прафесійнае пісьменства поўнае аддачай з поўным уцягваннем у працэс, но не спалучальна з іншай працай. А калі ёсць яшчэ і дзеці, яно не спалучальна ўвогуле, там не мае фізычна проста гэтага часу. І таму пакуль у мяне ёсць магчымасць, я выдаткоўваю свой час на творчасць, пакуль не наступілі горшыя часіны, калі трэба будзе ісці там за стрыно таксаваць альбо ў супермаркеце працаваць. Таму што іншая прафесія у мяне як бы грамадзянская моя прафесія цывільная, гэта юрыст, ён таксама непрыдатны ў іншай юрысдыкцыі. Таму я вось той чалавек, які жыве ў сваёй валізе, не проста на ёй сядзіць, а існуе ў прасторы моўнай. Ясна. Андрей хоча нешта дадаць і... А я вот да Югазі зачепіўся за там працаваць на касе, вось таксісты. Так ну, часам это так здараецца, але вось калі мы паглядзім на статыстыку, польскі банк нарадовы, ён робіць штогадовае даследаванне пра беларусаў, там пра іх інтэграцыю Польшы. Вось ну, апошнім даследаванні минулого года, якое выйшла, яны кажуць, што па большасці
беларусы працуюць на пазіцыях, якія патрабуюць вышэйшай адукацыі. То бок больш за 60% тых, хто пераехаў з 2020 года ў Польшу, яны нармальна інтэграваны. Яны працуюць на менеджерскіх пазіцыях, на прафесійных пазіцыях, дзе ёсць выше. То бок людзі знаходзяць, беларусы даволі крэатыўныя, знаходзяць мажлівасць адаптацыі не ў выглядзе там жабкі альбо там таксавання. І яшчэ там феномен даволі цікавы, што з тых беларусаў, якія пераехалі, каля 14% працуюць у IT-індустрыі польскай, ці там замежнай, проста ў Польшы, якая знаходзіцца. Пры гэтым сярод увогуле эканомікі толькі 4% польскай эканомікі гэта IT-індустрыя. То бок беларусы унеслі значны ўнёсак у развіццё польскай IT-індустрыі, у сэнсе нават колькасці людзей, якія сюды прыехалі і пачынаюць займацца гэтай справай. Таму не ўсё так кепска. Конечно. Добра, і давайте не будем казаць, што праца ў жабкі это нейкае прыніжэнне, ці там праца прыбіральшчыкам. Я думаю, што і палякі працуюць у жабкі таксама, не толькі там працуюць беларусы і украінцы, ці там таксуюць, то бок у кожнага свая праца, свой шлях. І там пэўна давайте уже такое фінальнае пытанне. Калі ласка, так, мікрафон падасце. Спасибо. Пару месяцев назад наши социологи представляли исследования диаспоры Восточной Европы. Это так называлось, но там много было как раз о белорусской, российской и молдавской и прочей диаспоре. Диаспора, естественно, больше всего в Литве и в Польше. Так вот, интересный феномен, который проявил именно белорусскую позицию. Понятно, что сложно было, в украинской диаспоре было сложно говорить о существовании диаспоры за счет того, что изоляция разных структур между собой, и нету такой тенденции к объединению. В российской диаспоре говорилось о том, что чаще скрывают, о том, что они, в принципе, и приезжают в другие страны именно в те места, где есть возможность, им уже знают, куда едут, вот так точнее. И российская и украинская диаспора завидуют белорусской диаспоре, которая создала серьезные сетевые объединения, сетевую поддержку. И когда возникают у людей вопросы, они обращаются к нашим как раз сетям, ровно так, как и мы. Но самое интересное, я вопрос я свой почему стала задавать, потому что помогая, участвуя донатами, участвуя в каких-то фестах, фестивалях и во всем остальном, что происходит, участники белорусской диаспоры не считали себя членами диаспоры. Они говорили, что членами диаспоры могут считать себя только те, кто что-то организует. Вот как бы нам можно было бы тут подумать, как в контексте абсолютно точных вещей, на мой взгляд, про которые я говорил, и, да, собственно говоря, вы все говорили, но вот этой самоорганизации, в контексте не то что расширения взаимопомощи, а именно выстраивания другого опыта, вот что бы надо было, чтобы помочь белорусам ощущать себя диаспорой, не буду говорить новый, старый или еще какой-то, но ощущать себя частью целого. Дякую. Кто хочет отказаться? Ведь есть такая проблема, на вашу думку. Вот я ёсць адзін Войтык Бародзіч з амбасады Нідерландаў, ён на польска-беларускім форуме, што мы робім з калегамі штогод з палітычнай сферы і Цэнтрам усходнееўрапейскіх даследаванняў, яны
ён заўсёды кажа, што беларусы яны вельмі дзіўныя. Вот вы прыехалі сюды, кажа, вы пастваралі гета, да? Такое беларускае гета. І калі ты просто не ведаеш, то ты как бы ніколі не даведаешся, што тут ёсць там беларускія бары, как бы урачы, там у вас уся інфраструктура там свая, вот вы вот пабудавалі там арганізацыі там культурныя там і как бы іншыя, але вот вы такія замкнёныя у пэўным сэнсе. Я вот пачынаю думаць как бы пра гэта, што з аднаго боку яно так, да, а з іншага боку як бы ва ўсім гэтым ёсць вялікая доля фрагментацыі. Мы живем гэтымі малымі супольнасцямі. І пра тое, што вы кажаце, пра тое, што есть нейкая структура там дыяспаральнай інтэграцыі, дзе вы можете атрымаць там поўны цыкл дапамогі у адаптацыі тут, гэта хутчэй абяцанне, чым как бы рэальнасць. Беларусы Лос-Анджелеса мне как бы кажуць, што насамрэч мне дапамагалі армяне, да, а не беларусы, потому что нам няма просто такой інфраструктуры. У Польшы нас просто больш как бы і лягчэй, але вот этой агульнай звязанасці, якая б звязвала нас як беларусаў панад суполкамі розных гарадоў, как бы розных кам'юніціз, там рознага кшталту, такога няма. І мы вот як нацыя асэнсавалі сябе ў 20-м годзе, але гэты досвед не перанёсся ў досвед палітычнай самаарганізацыі тут, мажліва, таму што у нас характар такі. Вот так про габрэяў как бы жартуюць, што там калі збіраюцца 3 габрэя, то будзе 4 меркавання, да? То у беларусаў тое самае. Таму вельмі цяжка з палітычнай дзейнасцю, да? Калі ты прыходзіш займацца, то з 3 чалавек супраць цябе будзе 3 меркавання, да? Вось так. Так. Я б сказала, што адказваючы на ваше пытанне, як згуртаваць там беларусаў, цяпер умовы значна лепшыя для згуртавання і галоўныя тэхнічныя сродкі для гэтага ёсць, такія як інтэрнэт і які ўсе чытаюць, таму што 20 гадоў таму там для згуртавання, вось я як прыйшла ў актывізм у 96-7 годзе, тады гэта былі улёткі, якія трэба было клеіць на платы, іх адразу зрывалі. Гэта былі самвыдатаўскія газеты, якія друкаваліся там даволі складана. І там, калі з'явіліся ў 2001 годзе налепкі, гэта было проста прарывам у аб'яднанні людзей і у аб'яднанні ввогуле ў згуртаванні людзей. А цяпер гэта все нашмат прасцей, і проста трэба казаць пра гэта рэгулярна. Мне здаецца, што што рабіць? Толькі казаць пра гэта, каб гэта выходзіла все дзесьці у інтэрнэце, і тады супольнасць будзе паступова складацца. Вельмі спрыяльныя умовы сёння. Добра, Югайс, никому не наступіў на горла нічыёй песні, прабачце. Так, а ці трэба штучна аб'ядноўваць? Не ёсць штучным это аб'яднанне? Можа быць, ёсць умоўны пераехаўшы в Польшу, там, во Вроцлаў, беларус, якому патрэбен толькі зубны лекар, які разумее па-расійску, умоўна кажучы, і все, ему не патрэбна ні беларуская мова, ні беларуская дзяржава, ему все гуд. І гэты умоўны чалавек як бы хоча проста вывучыць польскую мову, інтэгравацца і забыць пра то, што ёсць нейкая Беларусь, як бы, і слава Богу. То бок ці не ёсць гэтая вот весь час дыскусія про то, што вось мы все павінны быць разам, мы сіла, нас толькі там 1000. Ці не ёсць яна штучнай, прынамсі, для нейкага адсотка пераехаўшых людзей, якія фармальна з'яўляюцца дыаспорай, але самі сябе не хочуць асэнсоўваць гэтай самай дыаспорай. Як ідэя можа быць штучнай? Яна ідэя, мы яе думаем, і ўсё. І яна не можа быць ні штучнай, ні натуральнай. Калі ў нас думка ёсць у галаве, што мы беларусы, значыцца, яна ёсць сапраўдная. Яна не можа быць там ненатуральнай. Альбо яе ёсць, альбо няма. Таму што далучэнне да нацыянальнай ідэі, яно адбываецца альбо там у нацыянальнай дзяржаве з дзіцячага садочку, з таго, што дзіцё бачыць, чуе мову і бачыць сцяжок, і увесь эпас нацыянальнай ідэі яму там садочку, потым школа працягваецца. А калі мы гэта робім, то мы гэта робім, вось я адсачыла, што ў мяне дзіця Lithuanian native speaker, ён па-літоўску кажа, мне трэба было гэта рабіць самастойна, уключаць гэтыя все нашы песні пра сцяг, чапляць сцяг дома, казаць яму 25 разоў паўтараць. Гэта штучна? Не, гэта просто як бы индоктринация беларускай нацыянальнай ідэі. Тое самае і з дарослымі. Просто яе артыкулюем гэтую ідэю, і людзі далучаюцца да яе. Гэта абсалютна натуральны працэс, і іншым шляхам яна не прышчапляецца. Дзякуй. Андрей, вы хацелі? Вось
чаму неабходна гэтае аб'яднанне, а не жыць вось у асобных гэтых кам'юніці, якія мы ствараем для розных патрэбаў, таму што не ўсе патрэбы задавальняюцца на вось такім узроўні. Што ёсць частка патрэбаў, якія ўзнікаюць у беларусаў як бы у нацыі. Для гэтага трэба агульнанацыянальныя аб'яднанні, агульнанацыянальная палітычная арганізацыя, якая дазваляе задавальняць гэтыя патрэбы. Бо інакш бы нам не трэба была ўласная дзяржава. Мы былі нармальным этнаграфічным кам'юніці. Вось тут кашубы, напрыклад, у Польшы там же как бы жывуць, яны как бы моцна адчуваюць уласную з'яднанасць, але как бы яны не думаюць, што ім трэба асобная дзяржава там і асобная нацыя. А якія-небудзь каталонцы там, яны как бы вот хочуць гэта. І беларусы такія. То есть, мы вот прайшлі стадыю асэнсавання сябе як бы нацыю, якой трэба дзяржава і агульнанацыянальнае палітычнае аб'яднанне, дзе б яны не складваліся. Как бы для нас тут дыяспаральна как бы трэба такое аб'яднанне, бо нашыя палітычныя патрэбы і задачы немажліва вырашаць у іншых фарматах. Ну што, сябры, дзякуй, калі няма нейкіх экстрэнных пытанняў, напэўна, будзем сканчаць, бо ў нас уже час выходзіць. Давайте падзякуем нашим спікерам сённяшнім. Я нагадваю пра тое, што можна з намі паразмаўляць пасля дыскусіі адразу. Вось. І я думаю, што можна прыватным парадку задаць все пытанні і Уладзіславу Гарбацкаму, Андрэю Егораву, Югасе Калідзе і Васілісе Дзегцяренка. І для тых, хто хоча, каму не хапіла дыскусіі, можна перамясціцца на той майданчык, на тую пляцоўку, якую, яшчэ раз проста скажыце, які кірунак ісці людзям. Пры Лазенках. Я думаю, што все запомнілі. Дзякуй вялікі і удалага дня.